Бог зляпіў чалавека з гліны, і застаўся ў яго маленькі кавалак. «Што яшчэ зляпіць табе?» – спытаў Бог. «Зляпі мне шчасце», – папрасіў чалавек. Нічога не адказаў Бог, і толькі паклаў чалавеку ў далонь невялікі кавалачак гліны. Я природа, пригожая и щедрая, богатая на лесы, реки и озера. Я синевокая, бо у водах озерных отбивается сонника и облоки, и все это блещит криштальными кроплями. Лясы, яны просто неверагодныя, розныя дрэвы і кустоўі шапаціць лісцем і ігліцай. Усім гэтым я шчыра дзялюся з людзьмі, асабліва з тымі, хто прынесе гэта багацце праз стагоддзі у сваей творчасці. А пра мяне чаму нічога не гаворыш? Я гліна. На першы погляд так сабе камочак. Непрыгожы, непрыкметны, цвёрды. Вось тут мне і спатрэбіцца твая дапамога, прырода. Ты дай мне вадзіцы азёрнай, каб я стала мяккай і падатлівай. Яшчэ трошкі, і я стану прыгожым жбанком ці галадышом. А каб гліняныя вырабы стагоддзямі служылі людзям, трэба загартаваць цябе агнём. Адчувай сябе гатовай для творчасці. Дзякуй табе, прырода. Але дзе ж той майстар, у чые рукі я траплю? А вось тут табе вельмі пашанцавала, Гліначка. Ён яшчэ не зусім майстар, але я задавальненне перадаю цябе ў яго апантаныя рукі. Прывітання, паважаныя сябры. Я не майстар, я толькі вучуся. Лепка і кераміка цікавілі мяне з дзяцінства. Я вельмі люблю працаваць з глінай, вырабляць міскі, кубкі, свістулькі. Таму ўжо больш за 10 гадоў засвойваю сакрэты традыцыйнага майстэрства на занятках узорнай студыі дэкаратыўна-прыкладной творчасці «Мастацкая кераміка» пад кіраўніцтвам Калтыгіна Максіма Валерійевича. Вялікае ўражанне засталося ў мяне ад экскурсіі ў музей народных рамёстваў і побыту «Дудуткі». Мне вельмі пашанцавала, што давялося ўбачыць выкарыстанне розных традыцыйных тэхналогій – дымлення, абвары, малачэння і вашчэння. Майстар Канстантин Титов растлумачыў на прыкладах асаблівасці выкарыстання гэтых тэхналогій і нават прадэманстраваў некаторыя з іх. Выкарыстанне гэтых тэхналогій у мастацкай творчасці ладзіць сувязь паміж народнай традыцыяй і сучасным мастацтвам. Такім чынам, тэхналогіі дымлення і ратавання істотна пашыраюць магчымасці творчага ўвазаблення праекта, задумкі мастака, вяртаюць да старажытнага знешняга аздаблення і практычных якасцей гліняных вырабаў. Таму на занятках узорнай студыі было прынята рашэнне даследаваць і практычна засвоіць тэму беларуская дымлёная і гратаваная кераміка. Мы вырашылі зрабіць кампазіцыю на экалагічную тэму пад назвай «Беражыце прыроду». У кожнай працы неабходна было спалучыць дзве тэхналогіі, таму вырабы былі зроблены з двух частак. Пасля таго, як эскіз быў намаляваны, пачаўся этап лепкі жгутамі з шамотнай масы. Калі ніжняя частка была вылеплена, на ёй зрабілі адбіткі розных раслін. Для ніжняй часткі прымацавалі верхнюю, ёй зрабілі
адтуліны розных дыяметраў. Сама кампазіцыя складалася з 3 дэкаратыўных ваз рознага памеру. Калі ўсе часткі былі добра высушаны, іх абпалілі. Надышоў час дымлення, абвару і зборкі частак вырабу. Было вырашана правесці іх на міжнародным пленэры па кераміцы Араджыжаль, які праходзіць каля горада Бабруйска. Вось тут, на пленэры, я зрабіў першы абпал і прагмог вырабу маёй кампазіцыі на экалагічную тэму. Затым надышоў этап пакрыцця вырабу палівай. Верхнюю частку маёй кампазіцыі мы не пакрывалі палівай, а вырашылі яе абварыць. У ніжнюю частку, там, дзе ёсць адбіткі раслін, была ўцёрта зялёная паліва. Пасля дымлення атрымалася тое, што і было задумана. Колер чарапка ад цёмнага да светла-шэрага. Пасля дымлення і выратавання трэба было, каб вырабы астылі. З дымлёных вырабаў я змыў лішнюю копаць, з выратаваных рэшткі абвары. Потым я іх добра прасушыў, праверыў, каб часткі падыходзілі адна да адной, і склеіў. Такім чынам былі выкананы ўсе этапы вырабу маёй кампазіцыі. Так я дакрануўся да перадачы і захавання традыцый народных рамёстваў. Хачу адзначыць, што праца па даследаванні гэтых старажытных тэхналогій не скончана і яшчэ ёсць над чым працаваць. Трымай, мой юны творца, гэты кавалак жывой гліны. Натхняйся і сумленна працуй, стань сапраўдным майстрам, каб захаваць нашы народныя традыцыі і перадаць іх будучым пакаленням.